Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. Сёння, шановныя радыёслухачы, мы падрыхтавалі для вас сюрпрыз. У эфіры прэм'ера рубрыкі Гомельскому областному радыё 80. Перад мікрафонам я, аўтар і вядучы праграмы, журналіст Михаил Болсун. Адразу хочу удакладніць. Юбілей областного радыё мы адзначым 14 сакавіка 2006 года. А за час, які застаўся да знамінальнай даты, пастараемся пазнаёміць вас з асноўнымі вехамі развіцця радыёвяшчання на Гомельшчыне, расказаць пра журналістаў і тэхнічных работнікаў радыё, цікавых выпадках з іх творчай працы. Не адкрыю Амерыкі, калі скажу, што радыё даўно і трывала ўвайшло ў наша жыццё. Настолькі трывала, што нават цяжка ўявіць нашу паўсядзённасць без эфірнага слова. Вось вы раніцай нечым займаецесь на кухні, або збіраецеся на працу, і побач з дынаміка гучаць навіны з жыцця в обласці краіны, або льецца музыка, уздымае настрой. Прыемна. А калі радыё нечакана замаўкае, вы раз-пораз круціце ручку дынаміка. У чым справа? Пачынаеце нават нервавацца. Гэта яшчэ адно пацвярджэнне таму, што радыё стала неад'емнай часткай нашага жыцця. А ці заўсёды было так? Вядома ж, не. І зараз, думаю, самы час прывесці вытрымкі з гістарычных даведак. Гомельскому областному радио 80 год. У сярэдзіне 20-х гадоў мінулага стагоддзя і развіццё радыёвяшчання ў Савецкім Саюзе набыло магутны стымул на дзяржаўным узроўні. Гэтаму садзейнічала пастанова Савета народных камісараў ад 28 ліпеня 1924 года аб прыватных прыёмных радыёстанцыях. Згодна дакументу, прыватным карыстальнікам дазвалялася мець прыёмныя радыёустройствы, а радыёаматарам канструяваць радыёпрыёмнікі. Раней такі занятак лічыўся незаконным. Пасля пастановы пачалі з'яўляцца гурткі радыёаматараў, разгарнулася прамысловая база па выпуску радыёвяшчальных прыёмнікаў. Менш чым праз 2 гады пасля прыняцця гэтага дакумента у Гомелі на вуліцы Белецкая, 25 быў устаноўлены перадатчык, пачала працаваць радыёстанцыя імя Сталіна. Яна знаходзілася ў падпарадкаванні Гомельскай паштова-тэлеграфнай канторы. Пазней радыёстанцыю перадалі акруговай канторы сувязі. Тады ж, у 1926 годзе быў створаны Савет радыёвяшчання Гомельскай губерніі. На базе шырокавяшчальнай радыёстанцыі з'явілася акцыянернае таварыства радыёперадача. На першым часе радыёстанцыя працавала да 3 гадзін у суткі. Можна толькі здагадвацца, з якой цікавасцю і нават недаверам слухалі гэтыя цуда нашы тагачасныя землякі. Невыказаныя пачуцці ахапілі і мяне ад першага знаёмства з радыё. Было гэта напрыканцы 40-х гадоў мінулага стагоддзя. Мая вёска Балсуны, што на Чачэршчыне, як і большасць сельскіх паселішчаў вобласці, не была радыёфікавана. Але аднойчы старшыня калгаса, з сынамі якога мы з братам сябравалі, прывёз з райцэнтра нейкае прыстасаванне з навушнікамі. На жэрдкі нацягнуў антэну і, калі ласка, надзявай навушнікі і слухай радыё. Кожны з нецярпеннем цягнуў рукі да гэтага цуда. Дачакаўся сваёй чаргі і я. Затаіўшы дыханне, слухаў голас, што шаптаў на вуха ў навушніках. Але радасць цягнулася нядоўга. Расчараваны зняў навушнікі і да брата: «Мікола, хадзем да хаты. Радыё сёння больш гаварыць не будзе». З дзесятак пар дзіцячых вачэй дапытліва глянулі на мяне. Як гэта не будзе гаварыць? Сам чуў, кажу, як сказалі, мы перадавалі апошнія паведамленні. А раз апошнія, то на гэтым ўсё. Рогат старэйшых хлопцаў скалыхнуў хату, а я не мог уцяміць, чаму смяюцца. Шмат часу мінула з тае пары, а гэты выпадак не ды прыпомніцца. Мо таму, што ў далейшым свой лёс звязаў журналістыкай, амаль чвэрць стагоддзя таму пачаў працаваць на Гомельскім абласным радыё. І ніколі не шкадую аб гэтым. Працаваць на радыё радасна, хоць засмучэнняў, псавання нерваў, проста незручнасці розных было, ёсць і будзе шмат. Але ж колькі задавальнення ад сустрэч з цікавымі людзьмі, ад зробленага для эфіра, ад дапамогі, аказанай людзям у той ці іншай сітуацыі. Аб некаторых выпадках сваёй практыкі і калег па працы я іх планую расказаць у гэтай перадачы. А каб была яна больш цікавай, спадзяюся на вашу дапамогу, шановныя
слухачы. Калі вам вядомы цікавыя факты, выпадкі з гісторыі абласнога радыя, тэлефануйце нам па тэлефонах 77 61 16 або пішыце на адрас 246 050 Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё. А сёння я, Михаил Болсун, з вами развітваюся. Усяго вам найлепшага і да сустрэчы в эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.